śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I trzej królowie od wschodu przybyli i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się nie rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się nie rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Pójdźmy też i my przywitać Jezusa, króla nad królmi, Chrystusa. Chrystus się nie rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się nie rodzi, anieli grają, pasterze śpiewają, cuda, cuda ogłaszają. Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie, powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вось прийшов пан і Велодар, і у руце яго улада, і моц, і панаванне. Гэтымі словамі антыфоны на ўваход, дарагія браты і сёстры, распачынаем святую імшу ва ўрачыстасць аб'яўлення пана, таксама вядомую нам як свята трох каралёў. У літургіі ўспамінаем той дзень, калі мудрацы з усходу пакланіліся нованароджанаму Езусу, прынеслі яму свае дары, золата, кадзіла і міра. Аднак гэта таксама дзень, у які Христус явіў усяму свету сваю сілу і хвалу, якая зазяла, як бэтлеемская зорка. Асвячоная хвалой Христа, падыдзем да алтара, і як мудрацы з усходу паклонімся і складзем перад ім свае дары. Падчас гэтай святой імшы малюся за памерлага Мар'яна Рудэўскага у 30-й дзень ад яго смерці, просячы добрага Бога аб міласэрнасць, аб ласку жыцця вечнага у валадарстве нябесным для яго. Каб годна ўдзельнічаць у насвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя недасканаласці і грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Хвале Божьего дару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи і свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і свету, моление наше, які сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо толькі Ти святий, толькі Ти наш Пан, толькі Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Ты святлом цудоўныя зоркі, объявил сёння народом Твоего одинородного Сына. Дай просим, каб мы, что уже спознали Тебе праз веру, были доведены до сузирания бляску Твоей величи. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Читание книги пророка Исаии. «Устань, святися, Єрусалем, бо прийшло Твоє світло, і слава Пана узошла над Тобою. Бо вось темра покриє землю, і змрок народи. А Пан узыйдзе над Тобою, і слава Ягоная з'явиться над Тобою. І пойдуть народи до Твоего сердца Твое, хаті мора поплывут до Тебе. Прыйдзе до Тебе скарб народов, закрые Тебе множество верблюдов, молодых верблюдов, з Мадыяну і з Эфы. Усе яны прыйдуць з Сабы, прынясуць золата і кадзіла, і абвяшчаць будуць хвалу Пану». Гэта Слово Божие. Усе народы свету будут служить Пану. Усе народы свету будут служить Пану. Боже, дай суду и Сыну Короля Твою справедливость. Нехай судить народ Твой справедливо, и пригнеченных Твоих поводле права. Усе народы свету будут служить Пану. У дни ягонные закрасуе справедливость, и великий спокой, аж покуль не зникне месяц, и буде он пановать от мора до мора, и от раки аж до краю земли. Усе народы свету будут служить Пану. Короли Тарсису и острову принесут ему дары. Короли Аравии Сабы складут данину, и поклонятся ему все короли. Усе народы будут служить ему. Усе народы свету будут служить Пану. Бой он вызволить у Бога, який його клича, і пригнеченого, який допомоги не має. Змилуется над бедным и убогим, и души бедных уратует. Усе народы свету будут служить Пану. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, вы чули про уделенные ласки Божией, даденной мне для вас, бо праз объявление мне была открыта таямница ягоным и пророкам праз Духа. Гэта значыць, што і язычнікі з'яўляюцца сунаследнікамі і саудзельнікамі абяцання ў Езусе Христе праз Евангелие. Гэта Слово Божие. Бачили
Пана з вами. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła dla Matwieja. Chwała Tobie, Panie. Калі ж Езус нарадзіўся дні караля Ірада Авой, бо так напісана прарокам: «І ты, Бэтлеем, зямля Юды, нічым не меншы сярод гарадоў Юд, бо з цябе выйдзе валадар, які будзе пасвіць». Тады Ірад, патаемна паклікаўшы мудрацоў, выведаў у іх пра час з'яўлення зоркі. Паслаўшы іх у Бэтлеем, сказаў: «Ідзіце і старанна шукайце дзіця. Калі ж знойдзеце, паведаміце мне, каб, слухаўшы караля, пайшлі». Вялікай радасцю і надзеяй, што яно нагадвае нам аб тым, як Божае святло гэта прыйшло ў гэтай ізраільскага народа, але для ўсіх народаў зямцоў з усходу, якія ўбачылі зорку, вырашылі рушыць у шлях, каб знайсці. Яны былі непростымі людзьмі. Это былі вучоныя, магі, якія шукалі праўду і веды. Іх падарожжа было доўгім і складаным, а іх мэта варта ўсіх намаганняў. Езус Христос, які прыйшоў на зямлю у мястэчка Бэтлеем, цяпер адкрывае сябе ўсяму свету. Адразу пасля нараджэння ён з'явіўся простым пастухам, а сёння яго наведваюць мудрацы з усходу. Аб'яўленне мудрацам, якія прыйшлі з далёкага ўсходу, мае для нас глыбокае пасланне. Гэта праўда аб таямніцы збаўлення, аб'яўленай чалавеку Езусе Христе. У першым чытанні мы чуем, як прарок Ісая абвясціў надыход новай эры, у якой народы пойдуць да абноўленага Єрусаліма, да святла хвалы Пана. Псальміст абвяшчае, што цары Тарсіса і астравоў прынясуць дары, а цары Сабы прынясуць даніну. І ўсе каралі будуць пакланяцца яму, усе народы будуць служыць яму. А апостол Павел у другім чытанні кажа пра пакліканне язычнікаў да касцёла. Прарочае бачанне Ісаі, натхнёныя словы псальміста, скіроўваюць нашу думку да падзеі, апісанай на старонках Євангелія. У мудрацах, якія прыходзяць у Бэтлеем пакланіцца нованароджанаму збаўцы, хрысціянская традыцыя заўсёды бачыла прадстаўнікоў усіх народаў. Христос аб'явіўся ім як збаўца свету. Мудрацы свету, манархі кіраваліся зоркай. Ва ўсходняй культуры зорка з'яўляецца сімвалам боскасці, знакам вялікага цара. Пакінулі дом і радзіму, каб адправіцца ў далёкую дарогу. Іх суправаджала надзея знайсці нованароджанага месію. Зорка, якая вяла іх, стала сімвалам Божага кіраўніцтва. Зорка нагадвае нам, што Бог заўсёды дае знакі і вядзе нас у нашым жыцці. Часам мы можам адчуваць сябе заблуканымі або безнадзёжнымі, але варта памятаць, што Божае святло заўсёды гарыць для кожнага з нас. Як мудрацы шукалі Хрыста, так і мы павінны шукаць яго у нашым жыцці, у прыватнай малітве, у Слове Божым, добрых учынках. Калі мудрацы прыйшлі да Езуса, яны прынеслі яму дарагія падарункі: золата, кадзіла і міра. Кожны з гэтых падарункаў мае свой глыбокі сэнс. Золата сімвалізуе царскую уладу Хрыста. Міра – яго чалавечую прыроду і пакуты. А кадзідла – Божую сутнасць. Яны ўшанавалі Хрыста як цара, як Бога і як збаўцу. Золата заўсёды захапляла людзей. Золата ачышчаецца агнём. Змешваць з гэтым нічога нельга. Здаўна золата выкарыстоўвалася у набажэнствах, бо золата належыць багам.
Золата паказвае не толькі боскую прыроду дзіцяці ў яслях, але таксама сведчыць аб залатым зянні нашай душы. Мы не толькі людзі зямлі, але і людзі неба. У многіх культурах ладан кадзідла выкарыстоўваецца як прыемны водар. Кадзіла, якое ўзносіцца да неба, гэта вобраз нашай малітвы, якая ўзносіцца да Бога. Вобраз нашага прагнення, якое выходзіць за межы нашай штодзённасці. Наша туга, як і кадзідла, падымаецца да неба. Кадзідла пахне прыгожа, яно напаўняе наша жыццё таямнічым пахам, гэтым боскім водарам. Міра таксама з'яўляецца гаючым сродкам, якое загойвае нашыя раны. З дарам міра мы даручаем Богу усе свае раны. Мы прыносім тое, што маем самае каштоўнае, многія раны з гісторыі нашага жыцця. Самае каштоўнае, што ў нас прынесці Хрысту. Ці будзе гэта наша вера іжняга, наша гатоўнасць служыць іншаму. Усё гэта вельмі важныя дары, якія мы можам прапанаваць Богу. Эпіфанія – гэта час адкрыцця. Гэта час, калі мы можам адкрыць свае сэрцы для Божай ласкі. Мы павінны быць гатовыя прыняць Хрыста ў сваё жыццё і дзяліцца Яго любоўю з іншымі. Як мудрацы сталі сведкамі Яго славы, быць сведкамі Хрыста ў свеце. Няхай сённяшняя урачыстасць будзе для нас натхненнем нам аб тым, што Божае святло з'яўляецца ў самых цёмных месцах нашага жыцця. Няхай гэтая думка натхняе нас шукаць Бога святлом з іншымі людзьмі. Вечнасці. Амен. Веру адзінага Бога, стварыцеля ўсяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, народнага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла. Імшы за памерлага Мар'яна Рудэўскага ў 30-й дзень ад яго смерці, каб Езус Христос прывёў іх да паўнаты збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб, паглыбляючы таямніцу Божага аб'яўлення, мы дасягнулі неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя просьбы і асвяці нас святлом Тваёй ласкі праз Хрыста, Пана нашага. Adeste fis leti triumphates te venite in Bethlehem. Natu videte regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Молитеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам. і ўсяму Дзіцю Святому. Пане, просім Цябе, ласкава ўзглянь на дары Твайго касцёла. Ужо не золата гэта кадзілы міра, але Езус Христос, які ў гэтых дарах выяўляецца, Яго складаем у ахвяру і спажываем, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Пан з вамі, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана.
Дякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Сёння Ты аб'явіў таямніцу нашага збавлення. Сёння Ты з'явіў нам святло народаў, Твайго Сына, Езуса Христа. Калі Ён прыйшоў на зямлю, як смяротны чалавек, Ты адарыў нас нанова удзелам у Яго вечнай славе. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе. Разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хасана на вышынях. Благословёны той, хто приходить у ім'я Пана, хасана на вышынях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, Вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласку адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа.
Праз Христа з Христом і у Христі, Табі, Боже Ойче, всемогутний у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі, таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дні наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленное, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, и буде оздоровлена душа моя. Ночь надыходить засынае весь свет, темра охутала землю, дивная зорка ярко светить на небе мудрецов вяде в Бетлеем. Там у печоры Бог приходить на свет, стайня палац Владара, цудные спевы пастухи чуют с неба, в яслях тихо спить немовля. Юзав з Марією одарують його, кленчать покорно пастухи, маги спешаются признать Бога улады и земный поклон отдают. Полюбять Твою
моцны Бог, Ты дзеля нас стаў чалавекам убогім і пакорай боскай здзівіў. Манна з нябёс, хлеб Божий Эммануэль, радость небесная в Тебе. Сам до людей приходишь верым, свет не покинешь, с нами будь до конца. Сам до людей приходишь, играйте, пастушки, поклон ему отдай, плотим дух. Анёлы, заспевайте, играйте, поклон ему отдайте, валадары. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон ему отдайте, дары земли. Боже, кто спознае Твоей любови скарб, на сене приживёле Ты узводишь свой посад. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон ему отдайте, валадары земли. Анёлы, заспевайте, играйте, пастушки, поклон ему отдай, валадары земли. Зайцом ён ровный бостве, небодар, нас погадавши, приняв життя тяжар. Анёлы, грайте, пастушки, покладайте, валадары земли. Молимся. Просим Тебе, Пане, заўсёды і ўсюды иди перед нами светочем небесным, каб чистою душою мы спостигали таямницу Евхаристии, у якой беремо и с радостью ее примали праз Христа Пана нашего. Амен. За хвилину отбудется благословление, з'єднане з Твоїм Сином, який поселився сярод нас, каб об'явити нам Тебе і який сядіть праворуч Тебе, каб заўсёды заступацца за нас, просим, учини, каб наши домы были месцем штодзённай молитвы. Пане Боже, Всемогутны, выслухай ласкава нашей молитвы, калі мы узносим дзівосную справу нашага стварэння і нашага адкуплення, і благослови гэтую воду. Ты стварыў яе, каб давала урадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама учыніў ваду прыладаю Твоей міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якою Христус асвяціў у Ярдане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ачышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Мудрецов з країн далеких зорка привела,
каб усю зямлю праз баўцу вестка Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Серцем радосно приймаймо гету новину, годна хвалу Богу даймо збавці нашому. Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Дякую велике всім за супольную молитву. Примите с верой Божие благословение. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Ради мій дитятка, благословити край наш милий, наші справи і порадки умацуй своєю ти силой. Потримай народ тривалий, усі вёски з городами, порці слова тілом стало і жило поміж людьми. Потримай народ тривалий, усі вёски з городами, творці слова тілом стало і жило поміж людьми. Ангел панський звістував Панні Марії, і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословенный плод улонья Твоего. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословенный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных.